Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры, пятніца, блізка да апоўдня. Александр Кнырович, блогер, палітык, дэлегат каардынацыйнай рады ў нашай студыі. Як звычайна рады вас бачыць, Александр. Дзень добры, паважаныя гледачы, то, канешне, узаемна. Тым больш, што сёння навін шмат. І навін шмат, і дзень, сябры, 16 жніўня, дзень вельмі адметны для мяне, і я думаю, што для большасці з тых, хто глядзіць нашыя стрымы. Вось прадзіраемся мы ў жніўні, да, праз гэтую чараду датаў, і 16 гэта дзень, калі беларусы выйшлі на вуліцы, сотні тысяч беларусаў. Можа, не з Александром гэта трэба абмяркоўваць, бо Александр не мог, на жаль, выйсці, але я думаю, Александр, што дакладна, калі б была такая магчымасць, Александр быў бы ў гэты дзень на вуліцах у Мінску. Я сёння пераглядаў фота з Брэста, з Гродна, з маленькіх гарадкоў. Гэта быў фантастычны дзень. Я думаю, што трэба памятаць пра яго, таму што гэты дзень, ён як такі матор, які дагэтуль працуе, ад якога дагэтуль можна, як батарэйка такая, ад якой дагэтуль можна падпітвацца. Ну, а цяпер да сутнасці. Ці, Александр, ёсць нейкія рэфлексіі? Ведаеце, ёсць, бо для дзіўным чынам я таксама не магу забыць жнівень, але не 16-17, таму што менавіта заўтра у меня 3 годы, як я выйшаў такі з калоніі, таму таксама для мяне гэтыя дні, яны такія супадаюць у эмоцыях. І ведаеце, што 17 жніўня, але праз год. Праз год, конечно, праз год. І вось как бы гэта супадаюць адчуванне выйсця, так, но калі вы дазволіце, я бы хацеў падзякаваць усім тым, хто мяне падтрымлівала вельмі шмат людзей, і я пратрымаўся там 4 годы 7 месяцаў толькі дзякуючы таму, што вас паважаныя сябры, далёкія сябры, блізкія, было шмат. Дзякую вам. Я, знаходзячыся в статусе таком экстрэміста, і наўмысна не магу кожнаму напісаць, таму што разумею, што моя такая, ведаеце, моя увага да вас зараз, калі вы в Беларусі, маюць такую маюць рызыкі. Но ведаеце, што я удзячны, і я памятаю кожны дзень аб вашай падтрымцы. Дзякую. Ну, а я хацеў бы падзякаваць усім, хто 16-го не пабаяўся выйсці на вуліцы і зрабіць гэты цуд. Таксама трэба было шмат смеласці. У прынцыпе, пару дзён да таго ўжо праходзілі такія акцыі, шэсці. Было адчуванне, што можна, але гарантый не было ніякіх. І 4 дні гвалту пасля выбараў, яны былі абсалютна свежыя. Забойства Трайкоўскага, знікненне іншых пратэстоўцаў і гэтак далей. Таму вось гэта падтрымка, пра якую сказаў Александр, мне здаецца, яна важная. Давайте менш спрачацца, больш падтрымліваць друг друга. Я уже не памятаю, як там сказала Ціхановская на адкрыцці канферэнцыі «Новая Беларусь», што-то типа менш крытыкі, больш падтрымкі, што было трактавана як хопіць крытыкаваць офіс, давайте нечым іншым займацца, да? Але якраз нездарма згадаў канферэнцыю «Новая Беларусь» толькі што, таму што канцэпцыя нашага стрыму заключаецца ў тым, што мы абмяркоўваем больш шырока у нашай праграме відэа, якое Александр у сваім YouTube-канале, які называецца «Кнырович», апублікаваў напярэдадні. А напярэдадні Александр вырашыў схітрыць і апублікаваў свой маналог з канферэнцыі «Новая Беларусь», які, ў прынцыпе, ўжо можна было паглядзець, Александр. Ну, так... Можна было там на Маланцы, у канале Святланы Ціхановскай. Ведаеце... Чаму вы вырашылі вось апублікаваць яго яшчэ раз? Ну, гэта не хітрыкі. Гэта ўсё ж такі не хітрыкі, таму што, калі я рыхтаваўся да гэтай эканамічнай, мы кажам ўсё ж такі выключна пра эканамічную панель, таму што ўсё астатняе было не тое, што я жадаў бы выкласці на свой асабісты канал. Не, я кажу выключна пра той выступ, які быў на гэтай канферэнцыі. Мне падаецца, калі яго пераглядзеў, што ён так сцісла адлюстроўвае жыццё ў Беларусі сённяшні ўзровень праз тое, як яго адчувае звычайны чалавек. Ну і болей за тое паглядзеў на сябе і зразумеў, што лепей, чым так, у мяне ніколі не атрымлівалася, таму што я лічу, што гэта для мяне быў вельмі ўдалы опыт.
і што яны так у 10 хвілін вціснулася вось такія рэперы адчування жыцця эканамічнага ў Беларусі для звычайнага нармальнага беларуса. Таму гэта амаль не хітрыка, гэта не тое, што у нас там жнівень, отпуск і так далей, не. Гэта наўмысна было зроблена, каб заставіць гэта ў гісторыі, ну і таксама даць паглядзець таму, хто не глядзеў гэтую канферэнцыю і хто зусім не цікавіцца палітычнымі падзеямі, а такіх значна болей, чым астатніх. Ну, дзякуючы Александру, ўжо на 10 000 болей, няхай сабе і нейкі кавалак канкрэтны, але паглядзелі конференцию «Новая Беларусь». Мне здаецца, што это даволі значная як бы такая доля ад агульнай колькасці гледачоў. Якія асноўныя, вось вы кажаце, маркеры? Ну, мы з вами, Павел, у гэтай студыі уже шмат разоў казалі пра гэты маркеры. Маркеры гэта колькі чалавек у Беларусі траціць на ежу, адсотак, і тое, што за 10 гадоў гэта ніяк не змянілася становішча. Ведаеце, у нас как было 38% з чымсьці в 2014 году, так і зараз 38,8. Нічога не змянілася, нікуды мы не пайшлі ў параўнанні з Еўропай, не з той Еўропай, якая Бельгія ці Вялікая Брытанія. Не, параўнанні з Еўропай, якая побач з намі, гэта ў 2 разы болей, чым у Польшы ці ў Літве. Па-другое, гэта, канешне, колькасць аўтамабіляў і продажы новых аўтамабіляў, якая таксама адрозніваецца ў разы. Па-трэцяе, гэта уклады ў банках. І, ведаеце, вельмі дзіўная новая інфармацыя. Калі паглядзець вось проста на статыстыку, то ў беларусаў у банках $1000 на чалавека, а у палякаў ці літоўцаў ці у латвійцаў там 8 з чымсьці, і толькі у латвійца там амаль 7, напрыклад. То есть розніца ў 7 разоў. Про подушку бяспекі, гаворка про пассіўны доход, про атрымліваецца нейкую самастойнасць у прыняцці рашэнняў і залежнасць ад дзяржавы. Да, але ж вельмі дзіўная новая інфармацыя. З таго разу, як мы аб гэтым гаварылі, ёсць дацэнт, не памятаю фамілію ўжо, у БГЭУ, у маёй навучальнай установе, эканамічным універсітэце, якая заявіла ў сваім даследаванні, што ў беларусаў дзесьці ляжыць там пад падушкай ці дзесьці у шкафу $15 мільярдаў схавалі беларусы. То бок у банках ляжыць трохі меней за 10, а 15 мільярдаў рассована кудысьці ў шкарпэткі. Паважаныя сябры, напішыце зараз, ці ляжыць у вас там 15 мільярдаў, гэта азначае, што у вас, асабіста у вас, у сям'і, ну там 4,5 тысячы дзесьці павінна бы мусіць схаваць. Ну так лічыць дацэнт БГЭУ. Мы не можам з ей спрачацца, она ўсё ж такі разумнейшая за нас. Чацвёрты там пункт аб тым, як беларусы, як змянілася вось гэта вылет у далёкія краіны. 5 гадоў таму у нас у Турцыю, Егіпет і тады ў Балгарыю, ну і астатнія краіны, вылетала больш за 700 000 чалавек у год, а зараз трохі болей за 300 000, то бок у 2 разы зменшылася гэта лічба. Ну і цікава, што таксама на пачатку 2000-х яна набліжалася до мільёна. То бок гэта былі такія часы, калі беларусы лёгка ездзілі у тую самую Турцыю, кудысьці яшчэ. Ну і астатняе ў гэтым маім выступе гэта тое, што мы бачым, адкуль гэта взялося. Па даследаванню Белстата, па даследаванню Белстата у сярэднім на беларускую гаспадарку хатнюю прыходзіцца $700 на месяц, а сярэдняя беларуская гаспадарка гэта 2,1 чалавека, і атрымліваецца, што $300 з чымсьці, з невялічкім, ёсць у кожнага беларуса на жыццё. Калі ў тебе есть $300 на жыццё, то ты разумееш, што тебе не да новых аўтаў, не да эміратаў і не да укладаў у банках. Таму вось так, гэта такі сціслы, але такое па лічбах, і калі вам цікава, гэта паглядзіце. Ну, гэта ўсё да чаго? У выніку беларусы дрэнна жывуць да сэкандаў. І, дарэчы, Александр мае рацыю, як бы жарты жартамі, але калі ты маеш $300 на месяц на чалавека, то я вот тут завісу, які бок працягваць. Брэндавае адзенне, ну, ты дакладна не можаш сабе дазволіць. Ну, прабачце. Лукашенко вось гэтых нарэзачках у інтэрв'ю, якое яшчэ не выйшла, сказаў, што і добра, што ж зачынілі граніцу, бо ташылі Гуччі да Версачы да нас. Ён сябе неяк па-іншаму уяўляе беларускае насельніцтва.
з гэтымі $300. Ці как бы цэны не ведаеце ўсё ж такі на Гуччі ці Версаче. А з другога боку, адкуль яму ведаць цэны на яго ж асабістую адзенне, ці гадзіннікі? Ён, дарэчы, хваліцца тым, што ён носіць айчыннае апошнім разам, але пара гучных расследаванняў пра тое, што носіць была. І так, ёсць ашчушчэнне, што, па-першае, вось пра гэтыя Гуччі ды Версаче, да? Ну, то бок беларусы ездзяць за мяжу, мы ведаем дзеля чаго, каб набыць туалетную паперу, корм для кота. Вось, ну, гэтыя рэчы абсалютна звычайныя, якія проста там у Беластоку танней, і іх можна тут ці з задавальненнем спажыць, але танней, да, ці перапрадаць. Вось, а другое гэта тое, што, ну, наўрад ці ён ведае, што апранаецца. Ну, знайшоў нейкую там цішотку, ну, пофіг, што на канале, да, там італьянская з буціка, вот, а, ну, сваё нормально. А секанды гэта тое, што застаецца, атрымліваецца як альтэрнатыва. А завіс я таму, што я падумал, а ці можа беларус цікава дазволіць сабе беларускую бренд? Ладно, Гуччі і Версаче, да? Але вось гэты Легпром, які па версіі беларускага МЗС, ён зараз як развернецца ў адсутнасць секандаў, да? Ён зараз як зойме гэта 35% рынка адзення і абутку, якія да таго займаў секанд. Дарэчы, афіцыйная лічба, якую я прачытаў учора на Белце, ну, і так. Афігел, 35% всёй вопраткі, якая прадаецца ў Беларусі, па версіі, афіцыйная статыстыка, нейкая, гэта секонд-хенду. Слухайте, ну я учора пачуў гэтую лічбу з вуснаў Артёма Брухана і так думаў, што гэта ён памыліўся дзесьці, але дзякуючы вам палез таксама у Белту і паглядзеў, што не, ён апіраўся на зусім афіцыйныя звесткі ад Міністэрства замежных справаў. Ну да, ну куды ж падзецца так, ну, дзіўная штука, што Міністэрства замежных справаў менавіта займаецца секандамі. Вось, але ну давайте ж з вами слухайте, тут настолькі шмат лічбаў, што можна было бы і відосік зрабіць па гэтым. Давайте палічым разам. Вось у нас яны кажуць аб тым, што ў Беларусь возіцца на $60 мільёнаў, што сапраўды так секонд ужыванае адзенне чагосьці іншага, а прадаецца на 70 мільёнаў. Ну мы разумеем, што тыя, хто гандлююць секондам, зарабляюць больш, таму што на 15 мільёнаў секонда уязджаюць у Расію. Мы такія, мы хаб. І таму как бы, ну вось бярэм 60, аднімаем гэтыя 15, застаецца 45 цана ввоза, $70 мільёнаў цана продажы. Ну зразумела, вельмі такія лічбы падобныя да праўды, але што такое гэтае $60 мільёнаў? Гэта 40 тонн адзення. Гэта азначае, што кожны кілаграм адзення на в'ездзе каштуе $1,5. І у меня першае пытанне да вас і да Павла, пакуль я буду гуляцца ў гэтай моей лічбы. Паразважайце, ці зможа Беллегпром выпусціць адзенне з сабекоштам $1,5 на кілаграме. Просто себе уявіце. Уявіце себе гэта. Пойдзем далей. Не будем перебіваць мяне пакуль. Тая ж статыстыка кажа аб тым, што на $600 мільёнаў прадаецца толькі трыкатажу у Беларусі. Толькі трыкатаж на 600 мільёнаў. І ўжо калі мы параўнаем 600 і 70, уже будзе не 35%. Калі мы далей себе уявім, напрыклад, такую лічбу. Продажы у Wildberries в мінулым годзе было трохі болей за $300 мільёнаў ў Беларусі. Ну там же шмат адзення. Там же, ну, амаль там вялікая доля, частка, гэта адзенне. І наша Wildberries, гэта толькі 8%, не толькі Wildberries. Wildberries гэта 30% ад всяго рынка інтэрнэт-гандлю. Рынок інтэрнэт-гандлю 1,8 мільярда, і ён толькі 8% ад всяго рынка беларускага. То бок, наша з вами ацэнка, там 10% секонд-хенды ад усяго рынка адзення, гэта яшчэ яна будзе завышаная. То бок, так, абавязкова ёсць болі. Ну і давайте палічым з іншага боку. У краіне все еще жыве 9 мільёнаў чалавек. Ну, жыве. Там трохі меней, трохі болей. Колькі чалавек павінен траціць на адзежу ў год?
Вось калі верыць у лічбы міністэрства замежных справаў, то на 70 мільёнаў прадаецца ўжыванае адзенне. Гэта азначае, што на 200 мільёнаў усяго бярем 200, дзелім на 9 мільёнаў этих самых, атрымліваецца там $22 на адзенне ў год. Ці падобна гэта да праўды? Не, наўрад. Я думаю, што нават з улікам вось гэтых 38% на ежу все ж таки беларусы трацяць адзенне болей. То есть болей падобна будзе да 100, калі мы вот палічым все, будзе как бы прыкладна 100, і гэта будзе праўда, і ўсё ж таки удзел рынка секонд-хенда у агульным рынку адзення будзе меней за 10%. Гэта таксама шмат, але ўсё ж таки у нас не 35%. МЗС схлусіў как бы наўмысна ці не. Ладно, не могу не задаць пытанне навошта. То бок атрымліваецца, што паведамляючы, дарэчы, МЗС схлусіў не адзін раз, я скажу адразу. Вось пра да лічбы ў мяне не было, як бы вось перад нашым стрымам не было ў мяне пытанняў да гэтай лічбы, 35 и 35. Да? Не 350. Оказывается, не 35, а 10. І про тое, навошта МЗС схлусіў, мы мусім зараз паговорыць. Дам вам крыху, як это, хвіліну на абмеркаванне. А схлусіў МЗС таксама, калі пафасна распавёў про тое, што секонд-хенды забараняюць у межах нейкага санкцыйнага ціску. Таму што наша прапаганда любіць заявіць, што Еўросаюз вводзіць нейкія санкцыі, а б'юць яны не по рэжыму, а па звычайных людзях. Вось у дадзеным выпадку, напрыклад, па звычайных людзях, якія тут МЗС, канешне, па тонкім лёдзе прайшоў, якія чамусьці не выбіраюць беларускі трыкатаж, якія чамусьці не маюць грошай на новыя рэчы, а атаварваюцца ў секондах, і гэтых людзей, аказваецца, там 35% ад рынка, сказал нам МЗС. То бок траціна беларусаў, як бы МЗС хацеў распавесці нам пра дрэнны Еўросаюз, а распавёў пра тое, што траціна беларусаў не мае грошай на новае адзенне. Як Александр тут выступіў нават крыху адвакатам МЗС, які сказаў, што не траціна, а менш за 10%. Трымайцеся, хлопцы. Да, давайте. Але сэнс у тым, што ніякіх санкцый. Санкцыі не маюць дачынення да забароны на імпорт, гэта імпорт секонд-хенда з Еўросаюза ў Беларусь. Сэнс у тым, што у Еўросаюза ёсць экалагічная палітыка, яна ўвесь час удасканальваецца, і вываз секонд-хенда, вопраткі, якая была у выкарыстанні, гэта утылізацыя, фактычна, да? У Беларусь туда. У Беларусь, да. Утылізаваў, так. І па новых нормах краіна, якая бярэ на утылізацыю, яна мусіць пагадзіцца. Пагадзіцца, лагічна, што калі з гледзяшча Еўросаюза вываз секонд-хенда ў іншую краіну гэта утылізацыя, то ён як бы мусіць папрасіць дазволу. А можна мы вот у вас зароем, сколькі вы сказали, тонн? 40 тонн. 40 тонн вот того, что нам уже не трэба вот на тэрыторыі Еўросаюза, да? Вы там можете далей в Россию зарыць, як бы, да, але вот мы 40 тонн в год хотели бы. І Беларусь мусіць пагадзіцца, таму што просто вывозіць і зрываць, это неяк не па-добрасуседску, да? І вот атрымліваецца, што Беларусь выдае сваю незгоду, каб Еўросаюз ввозіў секонд в Беларусь за санкции. Да, типа разбираться никто не будет. Все, як бы санкции, Еўросаюз, як звычайно, стреляе со своей гарматы по вераб'ях. Буду рабіць відео, бо канешне, такога зроўня я не чакаў. Да, калі вы разбярэцеся ў гэтым папулярна, гэта будзе супер. Ну і вось, цяпер в прынцыпе, і мне стала крыху больш зразумела, навошта ў 3,5 разы, там, нават у 4, магчыма, перабольшваць гэтую лічбу, каб больш важка выглядаў гэты удар, гэта плюха простым беларусам чарговая ад Еўросаюза. Тут есть яшчэ одна лічба ёсць аб тым, што вось толькі палова з гэтага адзення ўжыванага ехала з боку Еўропы, астатняе ехала з іншых краін. Толькі палова адтуль, таму ўсё ж такі нікуды не падзенуцца секанды, болей за тое, но я ўпэўнены, што калі ўсё так, як вы распавядаеце, то Турцыя, напрыклад, пагадзіцца з еўрапейскім звязам, і ў нас будзе ўвесь гэты поток, будзе з Турцыі толькі трохі больш даражэйшы, не болей за тое.
калі ўсё так як вы кажаце. Бок не толькі Беларусь і Расія умеюць абыходзіць гандлёвае абмежаванне. Да, гэта ўмее рабіць таксама і Еўрасаюз, калі ён захоча, то будзе перанакіраваны праз нейкую лаяльную краіну, наадварот, простую, да якой лаяльны рэжым. Ну, Турцыі складана адмовіць у жаданні увесці нейкую частку чаго-небудзь. Не, так дзіўнае становішча. Турцыі складана адмовіць і еўразвязу, і Беларусь, і Лукашенко. Так ніхто і не будзе. Тут же справа ў тым, якраз, каб было складана адмовіць. Каб не адмаўляцца, каб вот это вот все взяло і запрацавала. Ну-ка, як звычайна, карацей, в аблёт. Ну, так. Будзе все в аблёт. Дзякуй, Александр, за як бы вось гэтую думку таксама, да, про тое, як все запрацуе. Можем мы коску ў гэтай тэме паставіць на тым, што хутчэй за ўсё секонды не закрыюцца. Не закрыюцца. Просто як гэта і адбываецца звычайна, все унутры Беларусі стане крыху даражэйшае. Ну так. Я думаю, што, конечно, нікога гэта не падштурхне, не зрушыць адмаўляцца ад секондаў, таму што становішча такое. Што далей, Александр? Давайте крыху палітыку. Таму што секонды, я хацеў вас яшчэ, дарэчы, пра курс долара, але разумею, што можа быць рана, таму што курс долара, он вот так вот просто. Ну так, але я нагадаю, што пасля наша 6 копеек туды, 6 копеек туды. Што творыцца? Ну, пасля нашай астатняй размовы, калі мы казалі, што 3.11 гэта ўсё далей не пойдзе, адбывалося менавіта тое, аб чым мы казалі. Далей не пайшло да 3.22, зараз трохі адкацілася. Сама і вагаецца, але ж вагаецца ўсё ж такі ў гэты бок, а не ў той, як... Все адбываецца так, як мы распавядалі тады. Як у дзіцячым вершыку, 3.15 сёння. Ну, на рубель 20. Тады давайте ў палітыку. А што у нас у палітыцы? Як ёсць навіны не толькі з Палаца Незалежнасці, ёсць навіны з, скажем, альтэрнатыўных крыніцаў, да, і офіс Светланы Ціхановскай у асобе свайго там першага дарадцы Франака Вячоркі абвясціў, што менавіта вынік перамоваў беларускіх прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў з літоўскім грамадствам, з літоўскімі палітыкамі. Гэта тое, што толькі адзін дзень пратрымаецца гэтая поўная забарона на ўезд аўтамабіляў з беларускімі нумарамі. А гэта дзень сёння. Хаця па маіх звестках з мяжы прапускаюць. Вырашылі літоўцы не ламаць камедыю, да, вось гэты дзень. Ладно ўжо, типа, ну, едьце, карацей. Вось, па маіх звестках і сёння прапускаюць аўто на беларускіх номерах, але фармальна не мусяць, таму што вось быццам бы ад сёння мусілі спыніць. Але ад заўтра 3 умовы. Чалавек мусіць мець шэнгенскую візу. Чалавек, які сядзіць за рулём і валодае гэтым транспартным сродкам, мусіць мець літоўскую шэнгенскую візу, літоўскую менавіта, не польскую, не вугорскую. Чалавек можа мець ВНЖ ці ПМЖ, ці чалавек можа быць грамадзянінам Еўрасаюза. Все. Пры 3 умовах можа аўтамабіль на беларускіх нумарах з такім кіроўцам уехаць на тэрыторыю Літвы. Все роўна выглядае як абмежаванне. Ну, але як думаеце, поспех? Ну, поспех. А тут, слухайце, гэта тут няма чаго казаць дрэннага. І не хочацца праз коску казаць, але затое. Вось даны канкрэтны момант, гэта поспех, гэта ўсё ж такі хоць нешта на нашым такім вельмі сумным пейзажу. Таму я даже не хочу, ведаеце, але ж паглядзіце на тое, это можна просто сказаць, ну, добра, дзякуй Богу, што так, давайте і далей рухацца ў гэтым напрамку. Ну, вось, ведаеце, гэта, мне здаецца, у бок тых, хто вельмі часта даводзіцца апошнім часам чуць, што беларускія дэмакратычныя сілы ні на што не ўплываюць. Ужо ўсе паўтараюць гэта. І я таксама. Ну, вось, атрымліваецца, ўплываюць. Ну, хоць на што-небудзь. Падкрэслю яшчэ раз. Добры крок, і дай Бог, каб далей было так. Хаця, канешне, магчыма, проста літоўцы самі падумалі, што не
Магчыма, нейкія кансультацыі з палякамі адбыліся, таму што палякі сказалі, у нас і так 500 легкавікоў у чарзе на беларуска-польскай мяжы. Так у нас вы хочаце, и все поедут к нам. Ну, а потому что все. Ну, потому что больше нема куды. Одежда ужеванная поедет до Турции, а как бы легковики поедут в Польшу, да, в Литву там. А кто выиграете? Только это нафтовики, которые больше помпуют бензина, керосина и всего остального. Карацей, але я все ж таки думаю, ну, гэтыя версіі маюць права на жыццё, і рашэнне, якое прынялі літоўцы, яно лагічнае, абгрунтаванае з усіх бакоў. Але я думаю, што ўсё ж таки без перамоваў, без кансультацый з дэмсіламі не адбылося, і ну вось, на тое, на што яны могуць уплываць, дзякаваць Богу, павіншую трэці раз. Уплываюць. Але я віншую вас таксама, Александр, таму што вы ўсё ж таки частка дэмсілаў і частка не апошняя. 1 з 80 ўжо, як, дарэчы, замест Розы Турарбекавай нехта з яе спіса падымаецца? Пакуль не ведаю, но хто павінен падняцца. 1 з 80 дэлегатаў, аднаго з нешматлікіх ўсё ж таки пакуль створаных дэмакратычнымі сіламі органаў. Так што я думаю, што я кажу офіс, але ўсё ж таки гэта і ваш поспех таксама. Дзякую, але гэта заслуга офіса, напэўна. Таму што мы памятаем ўсё ж таки, хто зацвярджае сябраў аб'яднанага пераходнага кабінета, без каго, у прынцыпе, пэўнае рашэнне не мусіць увогуле прымацца. Гэта каардынацыйная рада. Што там адбываецца апошнім часам? У які кут вы нас ведзеце зараз? Не, вось я хочу, каб вы распавялі, што там у каардынацыйнай радзе. Апошняе я бачыў, што зацвердзілі 3 прадстаўнікоў прапанаваных уже 2 тыдні таму, атрымліваецца, да. Ой, мы зараз бегуць людзі ад нас, але, хлопцы, у нас больш за 750 чалавек нас глядзіць. Гэта будзе недоўга. 3-хвілінка каардынацыйнай рады. Слухайте, значит, лепей не стало. Адное, што магу толькі падкрэсліць, я сачу за нейкімі дзеяннямі, словамі нашай спікеркі Анжэлікі Мельнікавай, і мне падаецца, што гэта чалавек, які мае і сумленне, і добрыя мэты свае працы, і зараз вельмі цяжка знаходіцца ў том становішчы, якім апынулася, але я бачу з яе боку такія невялікія, але добрыя, адэкватныя, збалансаваныя крокі, дай Бог, каб яна і працягвала так працаваць, але ўсё астатняе вельмі дрэнна. Но на мінулым стрыме нашым мы развітваліся на тым, што мы паглядзім, ці будзе зафіксаванае адкліканне подпісаў. Так, ну давайте аб гэтым. Ну, крыху. Што-небудзь змянілася ў гэтым? Аб гэтым і аб падтрыманні гэтых прадстаўнікоў. На наш запыт аб адкліканні, нагадаю, 5 подпісаў, бо з нашых 13 чальцоў у фракцыі 5 прагаласавала за той самы пратакол аб узаемадзеянні, у якім дзіўным ці не дзіўным чынам знайшоўся гэты пункт аб бясконцай легітымнасці Светланы Ціхановскай да свабодных выбараў. Мы накіравалі, ніякага адказа мы не атрымалі, але мы ўсё ж такі вырашылі зрабіць гэту сітуацыю такой вось празрыстай. Нармальную, шчырую, празрыстай сітуацыю. І таму мы прапанавалі апытанку. Мы зрабілі апытанку, такое галасаванне ў каардынацыйнай радзе па 3 пунктах. Першы пункт. Ці падтрымліваеце вы вось менавіта гэтае рашэнне аб тым, якое прапісана ў гэтым самым, аб тым, што паўнамоцтва Светланы Ціхановскай вось так, бесконца. Як нацыянальнай лідаркі працягваюцца. Ёсць яшчэ 2 пункты. Другі пункт. Ці падтрымліваеце вы пункт, дзе у АПК аб'яднанага пераходнага кабінета няма ніякіх абавязательств рабіць справаздачу перад каардынацыйнай радай. То бок, ведаеце, калі мы... Прабачце, што там ужо ёсць такі пункт? Гэта дзіўна для вас, але калі сачыць уважліва за рукамі, то год таму, калі мы прапанавалі дагавор умову паміж трымя структурамі, там было прапісана наяўна, раз в год робіцца справаздача. Ні права, ні ўлева. Там мусіў быць супрацьлеглы пункт, я так разумею. Зараз мы маем пункт аб тым, што вось такая справаздача можа рабіцца ў выглядзе інфармавання. То бок прадстаўнікі нас інфармуюць о сваёй працы, і ніякай працэдуры справаздачнасці няма. Яна выкрэслена цалкам з гэтага. Ніякага зацвярджэння, ніякага там недаверу. То бок,
зацвярджэнне ёсць, калі Святлана Ціханаўская уносіць прапанову. А вось такого, як было, як мы рабілі наўмысна, рэгламентна, раз на год, робіцца справаздача, робіцца вось гэта ўсё выкрэслілі. Ну, вот як той выпадак, калі Азарова адлічылі. Так, менавіта гэта. Вось гэта працэдура аказалася выкрэслена з гэтых пунктаў, і мы запыталі ў дэлегатаў, ці падтрымліваеце вы, што засталося толькі гэта? Ну і трэцяе, там прапісана аб тым, што у пратаколе, што Светлана Георгіевна з'яўляецца такім верхоўным арбітрам паміж усімі структурамі, і калі мы не прыйшлі пагадненню па нейкаму пытанню, то яна сама выносіць рашэнне, якое для нас з'яўляецца апошняй інстанцыяй і павінна быць выконвацца. Прыкладна так. Вось мы запыталі па гэтых 3 пунктах наших дэлегатаў. Усе гэтыя пункты прапісаны ў гэтым палажэнні аб супрацы гэтым. І, канешне, мы разумелі, што будзе такое, што будзе шмат каго будзе супраць. І самого галасавання, з такой аргументацыі, ведаеце, типа ўзяўся хадзі, мы ж падпісалі умову, што вы гэта робіце, так далей. Мне падаецца, што мы ўсё ж такі мы не гуляем ні ў карты, ні ў шахматы, і нам трэба празрыстая сітуацыя і празрысты адказ. І, канешне, мы бачым, што адбыўся амаль байкот, але, глядзіце, по асноўнаму пункту прагаласавала 21 чалавек з 80. 13 выказаліся наўпрост. Ой, прабачце, я магу памыліцца ў дакладных лічбах. 13 мы маем наўпрост супраць. Напэўна, там 5 ці 6 мы маем устрымаўшыхся. І некалькі чалавек, 34 чалавека падтрымліваюць тэзу аб тым, што Ціханаўская павінна быць бясконцай легітымнасці. Бок фактычна вы абзавяліся яшчэ як мінімум 8 галасамі, саюзнікамі. Я бы паглядзеў на гэта па-іншаму трохі. Ведаеце, у тым галасаванні у нас прагаласавала 54 чалавека, 50 былі за, 4 устрымаліся. А зараз мы маем ужо каля 18 чалавек, якія кажуць, ці не, мы супраць, ці мы устрымліваемся. То бок мы маем уже, калі паглядзець все ж таки на ўсю координацыйную раду, а тут трэба разумець, што з 80 чалавек 20 уже не прымаюць ввогуле удзел ні ў паседжаннях, ні ў галасаваннях, таму гэта, магчыма, траціна, а не чвэрць. Людзей, якія кажуць, ўсё добра, мы падтрымліваем працу, мы жадаем працаваць у структуры, але мы не падтрымліваем бясконцую легітымнасць Ціханаўскай. Таму у нас ёсць зараз вось такі вынік. Ён, конечно, не ўплывае ні на які отзыв, ні на які перасмотр пазіцыі, таму што я уже гляжу, ведаеце, я паглядзеў пазаўчорашняе інтэрв'ю Светланы Ціханаўскай Deutsche Welle. Я паглядзеў учорашні ці калі гэта было пару дзён таму эфір Латушкі у вас на Еўрарадыё. Я слухаю, што кажуць Лебедзька, Міленкевіч і ўсе астатнія. Я разумею, што гэтая група палітыкаў ужо не будзе ніяк па-іншаму ставіцца, не будзе нічога адклікаць, не будзе праводзіць ніякія выбары. Яны ўжо зафіксаваліся у сваіх фатэлях. Але я адзначу, што не ўся координацыйная рада падтрымліваць гэта рашэнне. Мы маем ці чвэрць, ці траціну координацыйнай рады, якая не згодна з гэтым рашэннем. Вось гэта тое, што адбылося, тое, што аб чым я хацела распавесці. І другое, наконт падтрымання тых ці іншых кандыдатур, ведаеце, гэта ўсё ж такі здзек нейкі з супрацы. Мне балюча, конечно, глядзець на людзей, якія, напрыклад, как Анжаліка, падкрэслю яшчэ раз, мне здаецца, што яна хацела бы зрабіць усё як мага быць, але атрымліваецца па-іншаму. Глядзіце, вось быў у нас Сахальчык, быў у нас Кавалевскі. Яны працавалі аб'яднаным пераходным кабінеце. Калі мы прызначаем на гэтай ролі кагосьці іншага, што павінна адбыцца? Павінна адбыцца некая справаздача за мінулую дзейнасць. Мы разумеем, што ні Сахальчык, ні Кавалевскі не прыйдуць Координацыйную раду і не будуць распавядаць, у чым канкрэтна яны аблажаліся. У них няма для гэта ні матывацыі, ні яны не з'яўляюцца ніякімі персонамі. Але, напэўна, нехта з кабінета павінен быў бы прыйсці, распавесці Координацыйнай радзе, што адбывалася, як адбывалася, якія поспехі, чаму яны сышлі і так далей. Павінен быў бы прадставіць новых кандыдатаў, павінен бы неяк распавесці пра тот функцыянал, які ёсць у гэтых людзей. І гэта ўсё павінна было, ведаць, калі вось я распавядаю, мы разумеем, што гэта размова гадзіны на 2, на 3 па кожнаму. Гэта ўсё павінна было адбыцца, мне здаецца, да прызначэння. Конечно, да. Рекомендации. Слухайте, конечно, да, але можна было пайсці у канцы ліпеня, напрыклад, да. Напрыклад.
можна было пайсці на тое, што Святлана Георгіевна прызначыла, мы зараз разглядаем, ці падтрымліваем, ці адмаўляем, зразумела, што трэба было б, каб гэта адбылося раней. Но мы разумеем, што на гэты працэс патрэбна працоўнага часу, гадзіны-две на кожнага, і падрыхтоўка да таго. У выніку ж за 24 гадзіны да паседжання мы былі праінфармаваны, што будзе такое паседжанне, што будзе адбывацца гэтае некае падтрыманне гэтых кандыдатур. І, канешне, калі нам даслалі функцыянал аб'яднанага пераходнага кабінета асобна па гэтым 3 кандыдатурам, ведаеце, калі ваш функцыянал прапісан на 130 слоў, ведаеце, у прадстаўніка па міжнароднай дзейнасці 130 слоў гэта яго функцыянальныя абавязкі. То мне падаецца, што гэта не так не можа быць. Так не можа быць. Гэта шмат ці гэта вельмі мала. Слухайце, гэта міністр. Колькі, як думаеце, колькі у інструкцыі по употреблению, колькі ў функцыянальных абязанностях прапісана ў міністра Лукашэнкасха? Не ведаю. Страниц 15. Ага. Усё канкрэтна, дакладна і так далей. Слухайце, мне здаецца, лепш 130 слоў, якія ўсім зразумелыя і можна прачытаць, чым 15 сторонак, якія ніхто не чытае. Павел, там вода. Нават 130 слоў воды. Да. І таму адбылося наступнае. Мы не сталі спрачацца па гэтаму. Я напісаў, і Андрэй Журавлёў напісаў, наша стаўленне да таго, што гэта працэдура не адпавядае рэчаіснасці, гэта гульня. І мы не можам удзельнічаць гэтай гульні. І таму так, Координацыйная рада, канешне, падтрымала там якой-то колькасцю галасоў. Мы разумеем, што гэта тая самая кабінетная большасць, якая жыве ў канцэпцыі, трэба ж нешта рабіць, но мы ж не можам адмаўляць, мы не можам там, мы павінны быць адзінымі, трэба працаваць, гэтыя ўсе наратывы, ведаеце. І таму я, не тое, што я не задаволены, я ўжо ведаю, што будзе адбывацца далей. Мне вельмі сумна, яно так адбываецца. Таму Координацыйная рада падтрымала гэтыя 3 кандыдатуры. Што яшчэ жадаеце ведаць з гэтай нагоды? То бок, каб не пісаць супраць ветра, умоўна кажучы. Давайте вот так вот. Александр, што яшчэ жадаю ведаць з нагоды Координацыйнай рады? Скажу вам такую навіну, што другі наш з вами запар стрым прыходзіць данат, а у нас ёсць, сябры, магчымасць рабіць данаты праз YouTube наўпрост. Значыцца, там у апісанні можна зрабіць, як гэта прачытаць, як гэта рабіць. І данат і мінулы раз, і гэты раз ён прыкладна на адну і тую ж тэму. Скажу вам. І мы паабяцалі агучваць гэтыя данаты, таму што гэта мае сэнс. Легітымнасць Лукашэнкі. Чалавек не проста напісаў каментарней, а грошы, я, дарэчы, не ведаю колькі, але спадзяюся, што шмат. І я спадзяюся. Да, грошы заплаціў, і мінулым разам я не агучыў. Давайте 2 разы зробім гэта. Але паколькі каментар прыкладна такі ж, то, в прынцыпе, магу агучыць. Мінулым разам карыстальніка, які яго пакінуў, звалі PubCap, гэты раз карыстальнік з ніком ZC, але мне здаецца, што это адзін і той же чалавек, в прынцыпе. Каментар такі: «Здравствуйте. Когда ваша фракция подпишет ассоциацию с World Clown Association?» Спасибо. Александр, что можете отказать на такі каментар? Ці вучылі вас у Координацыйнай радзе, як супрацьстаяць... Слухайце, вы глядзелі гэтага Джокера? Конечно. Гэта пра клоуну, пра блазанку па-беларуску. Некалькі фільмаў глядзеў пра Джокера, іх же шмат ужо, там гісторыя з часам развіваецца. Ведаеце, гэтая роля, яна ў нармальнай стужкі, кінастужкі, ці на нармальнай кнізе, ці дзесьці яшчэ, не бывае выпадковай. Звычайна да гэтага персанажа, да гэтага героя прапісваюць словы, тыя, што не могуць, жадаюць, але не могуць казаць чамусьці іншае. Ён выконвае гэтую роль. Таму, калі ёсць асацыяцыя людзей, якія кажуць тое, што не могуць сказаць іншае чамусьці, таму што іх гранты, ці таму, што яны кагосьці баяцца, ці прывыклі неяк па-іншаму, то так, я гатовы падпісацца ў гэту асацыяцыю заўтра.
адказ такі: клоун ён не такі ўжо камічны персанаж. Вось прыкладна так. Я яшчэ згадаў клоуна з «Ано». Конечно. З «Яно» Стівена Кінга. Да? І ён не бывае выпадковым. Не бывае выпадковым. І ўвогуле... Ладно, гэта можа быць тэмай для асобнай праграмы. Я просто ўжо далей пайшоў ўжо ў сярэднявечча. Вось гэтая роля шута, які сапраўды можа, як бы здаецца, шут, да, але можа зрабіць все, што заўгодна. Все, што заўгодна. Так. Абсалютна, да. І у чыіх словах часам больш праўды, чым, уласна кажучы, у тых, хто навокал. У мяне ў плейлісце, а я жыву з плейлістом, так, ну там... Я боялся, что есть гурт «Король и шут». Не об этом. Ну, пералістываю гэтыя нейкія песні. І калі да мяне трапляюць шут ад этого Ляпіса Трубецкого, да, есть и такая ніколі не пералістываю далей. Заўсёды, ну, гатовы слушаць там, колькі ён будзе гуляць, столькі добрая песня. Ну, а цяпер, я думаю, на дэсерт пакінулі Лукашэнку. Лукашэнку, які ёсць у нас у анонсе. Ужо, дарэчы, Александр, скажу вам так, што за час расповедаў па каардынацыйную раду прыйшло яшчэ 60 чалавек, таму цяпер нас больш за 820 гледачоў. Давайте... Я нагадаю, паднажмем лайкамі. Калі вы данаціце, Павел абавязаны агучыць гэта пытанне. Вось, давайте паднажмем лайкамі, каб да 1000 дацягнуць. Я думаю, што цалкам магчыма, што зможам. А Лукашенко учора даваў інтэрв'ю нейкаму чарговаму расійскаму прапагандысту, і гэтага інтэрв'ю яшчэ цалкам няма. Вось як абсалютна слушна заўважыў Александр перад стрымам. Але выразкі ёсць. І што мяне зачапіла асабліва? Там шмат, у прынцыпе. Ён там не саромеўся кампліментарна пра Расію, адпаведна, вельмі такімі дзёрзкімі словамі пра Украіну, пра ворагаў Расіі і гэтак далей. Але што мяне трагернула, гэта чарговая спроба параўнаць расіян і беларусаў. Ну, так. Ну, вось давайте паглядзім, да? Гэта паўхвіліначкі, там 40 секунд. Некоторые говорят, мы русские люди. Чем мы отличаемся, белорусы, от русских? А ничем. Я когда-то в шутку говорил, белорусы – те же русские со знаком качества. Ну так, в шутку. Ничем мы не отличаемся. И вот ты говоришь о Союзе. Мы неугодны были для России. Не та политика. Шапку Мономаха кто-то хочет схватить в Кремле и так далее и тому подобное. И в силу этого шел такой прессинг на Беларусь. Но я все равно вместе со своими коллегами проводил ту политику, которая проводится сейчас. И часто даже у нас разногласия были серьезные с Путиным. Я ему говорил, знаешь, мы можем ссориться сколько угодно, но мы должны видеть интересы собственного народа, во-первых. Во-вторых, придет время, когда будем стоять спиной к спине и отстреливаться вдвоем. Я шмат чаго пачуў. Першае, конечно, самое вопиющее. Да, ничем мы от русских не адрозніваемся. Да? Мы русские люди. Скажу шчыра, я не згодны. Напрыклад, свежий прыклад. Літва не пачынае з заўтрашняга дня прапускаць аўтамабілі, зарэгістраваныя ў Расіі з расіянамі за рулём. Нават калі ў расіяніна все гэта ёсць, што ў Беларусі. Руская віза, там ВНЖ, хаця такіх, мне здаецца, расіян вельмі не шмат, нават калі яны ёсць. Але не. А беларусаў, вот, калі ласка. Таму, калі б беларусы нічым не адрозніваліся ад расіян, яшчэ быў бы адзін і не адзін, направду, мінус. Слухайце, Лукашенко дзіцё гэтай каланіяльнай культуры. Ён той самы, ведаеце, як жыхар Індыі, які упітаў гэтую англійскія нейкія там, ну тое, што дазволілі імя упітаць, і кажа, так мы ж, ну, усе ж тут адна краіна. Так, ён дзіцё, ён радзіўся, калі ўжо быў Савецкі Саюз, росквіт, прычым на ўсходзе Беларусі, дзе ўжо камунізму, Савецкаму Саюзу ўжо было амаль 40 гадоў,
то бок ужо ўсё адбылося, што павінна было адбыцца пры Савецкім Саюзе. Ён, канешне, глядзеў на Маскву як на старэйшага брата. Канешне, ён разумеў, што ў нас тут все такое местечковае, а ўсё і культуры, і грошы, і тэхналогіі ўсе ў Крымле. І таму ён з гэтай зайздрасцю і вырас. І таму ён, ну, калі мы памятаем, былі ў яго разнагласі. Ага, былі. Які быў год 98, калі у Ельцына Чубай с Немцовым выдралі з-пад подпісы гэта самы саюзны дагавор, які дазваляў Лукашенко сесці ў Крымлі. І потым, калі прыйшоў Путін, то, канешне, гэта была такая вайна. Вайна была паміж імі, такая не гарачая, але ўсё ж такі, калі Путін пачаў уключаць ўсё ж такі вуглевадароды за кошты, а не за гэтае самае, за пацалункі, калі Лукашенко у выніку пабежаў да Ірану, Азербайджану, да Венесуэлы, сказал, я буду купляць нафту, у амерыканцаў буду нафту купляць. Гэта ўсё памятаем. І памятаем хросны бацька па НТВ, як яго ў адказ было. Таму казаць аб тым, што мы так, што яна так сябруюць паміж сабой, ну, гэта такое выпадковае, ведаеце, прыйшлі часы, калі ні ў аднаго, ні ў другого няма іншых сяброў. Таму как бы гэтыя два дзеда і сябруюць. І сталі спіна к спіне. І сталі спіна к спіне. Ну, гэта яны самі себе спіна к спіне паставілі, ніхто іх не ставіў спіна к спіне. Калі б не былі такія дурныя, ну, не дурныя, тут трэба іншае слова казаць, канешне. Вось, таму іх ніхто не ставіў, яны самі себе паставілі, давялі да гэтай кропкі, адкуль няма ніякага выйсця. Но галоўнае, у чым вы правы, канешне, беларусы ні ў кой разе не расіяне. Ніякага дачынення мы не маем ні да расейцаў, і тыя людзі, якія, вось, як Лукашенко, кажуць, што мы нейкія там браты, ну, гэта прадукт каланіяльнай культуры. Мы браты з літоўцамі, з палякамі, з чэхамі, напрыклад, і, канешне, з украінцамі значна больше, чым з каланізатарамі беларускай землі. Вось таму. Да, і гатовы пагадзіцца, то бок для Лукашэнкі быць падобным да расіяніна, так, гэта плюс. Прывілей. Прывілей, так, бо гэта тое, да чаго трэба імкнуцца. І вось, калі ён на 70-м году жыцця кажа, што мы нарэшце, да, эвалюцыя беларуса прыйшла да таго, што мы нарэшце нічым не адрозніваемся ад расіяніна. Для яго гэта гучыць як пахвала, як дасягнення. Хотите, добью вас у гэтым сэнсе? Мяне? Конечно. Ну ладно, давай. Ось польскі сейм прыняў, напэўна, ўжо прыняў закон аб, не ведаю, как беларускі, вдове пенсіі. Ну, ведаеце такі закон? Я не ведаю закон. А я распавяду пра закон. Вось так і будзе. Так, прыклад для ўдоў. Значит, закон выглядае так. Калі вы жылі сям'ёй, калі у вас жонка ёсць і муж, і вы абодва на пенсіі, то калі нехта памрэ, ну так здараецца, памірае чалавек, то, напрыклад, калі у вас, ну, вот, умер ваш партнёр, то у вас ёсць выбар. Вы можете атрымліваць сваю пенсію і 15% яго пенсіі, потому что вы, ну, прожили разом жыццё. Ці наадварот, вы можете атрымліваць яго пенсію, калі яна была больше, і 15% сваёй. Для чаго гэта зроблена? Ну, мы разумеем, што калі жанчына ражала дзяцей і сидзела дома, то зразумела, што ў нее звычайна ва ўсіх краінах ёсць этот гендерны гап. Пенсія меншая. І пенсія меншая. Так. Гады выкінутыя. Так, і гэта несправедліва. І таму польскі сейм гэтую несправедлівасць скасоўвае і больш за тое дае плюс 15% такой магчымасці гэтай пенсіі. І вось прыняты такі закон, ён будзе выконвацца. І вось калі мы глядзім, мы кажам, што мы хацім дацягнуцца да расейцаў, то здаецца, што лепей, каб мы цягнуліся ў гэты бок. Што з гэтага боку некая там культура, цывілізацыя і у тым ліку і праз гэтае гендернае пытанне, ну, некая справядлівасць, некая там будучыня, а там гэта, ну, усходнія дэспаты і ўсё. І Кадыров, гэта ж мы яшчэ пра Кадырова не ўспамінаем. Ну, далей. Яны, оказывается, з Пуціным спрачаюцца, і зусім не Пуцін, ну, калі верыць Лукашэнку гэтым кароткім, да, відэа, зусім не Пуцін, гэта драйвер інтэграцыйных працэсаў. Там кажа, што Пуцін, у прынцыпе,
мог і кінуць, да, і цягнулі яго ў іншы бок, ён там далей распавядае якраз такі, дарэчы, пра тэлеканалы, відаць, ён там не кажа гэтага, але відаць, што дагэтуль хросныя бацькі баляць, як яго брудам палівалі у Расіі. І апошняя, вось гэта вось спіна к спіне. У Лукашэнкі шмат такіх метафор было за 30 гадоў. Мы ў адных землянках там, вот это вот все, далі в адных акопах. А сёння мне здаецца, што вось тое, што ён кажа, што яны стаяць спіна к спіне, гэта нарэшце не метафора. Гэта рэальна нарэшце не метафора. Лукашенко і Путін апынуліся вот так вот удвох, а навокал, ну все. Ну, ёсць там недзе на перыферыі яшчэ Паўночная Карэя, ёсць Іран, сябры з Зімбабве і Малі, да? Але вот калі паглядзець вот прям вот блізка, да, даводзіцца вот так вот, як в баевіках, да, апошнія патроны, вот мы спіна к спіне стаім навокал ворагі. Вось ён вынік 30 гадоў працы і 70 гадоў жыцця. Прагавораны, прычым вот так вот. Я чамусьці себе ўзгадаў гэта. Пачатку 70-х гадоў быў такі цудоўны фільм Фонда і Роберт Редфорд. «Беспечный ездок», по-моему. Ну, что-то такое было. І звычайна гэтыя фільмы, стужкі, калі два чалавека стаяць спіна к спіне, яны скончваюцца тым, што іх збіваюць. Вельмі спадзяюся, што так і будзе. Вось нам пішуць, вы разбіраеце, па-украінску, дарэчы, дзякуй, вы разбіраеце словы хранічнага брехуна. Тэрфокін. Ну, але я хочу сказаць, што нават хранічныя брехуны выпадкова часам кажуць праўду. Так, что... так. І гэта зноў, ведаеце, вось гэтыя, как бы, як мы сёння шмат малюем гэтыя дзіўныя лініі, але на выпадку ўсё роўна нешта яны кажуць такое, што мае дачыненне да рэальнасці. Сябры, направда, час нам заканчваць. Не жартавалі мы ізноў жа перад стрымам. Хацелі, калі шчыра, за 35 хвілінаў скончыць і разысціся па іншых справах, таму што вот столькі. А гэта ж я яшчэ не распавёў пра падзенне ў 2 разы ПВТ і МАЗа, но уже сёння не будем, заставим на наступным раз. Не будем, пакінем, як это, так. Кліфхенгер, да, на наступны раз. Так. Сябры, на гэтым развітваемся. Дзякуй, што глядзелі, не дацягнулі до 1955 гледачоў зараз. Але ўсё роўна, сябры, гэта просто круто, гэта так. Вельмі шмат. Нас сёння шмат на Ютубе, і гэта чарговая нагода згадаць пра тое, як шмат нас было 4 гады таму, 16 жніўня 2020 года, з чаго мы пачыналі гэтую праграму. Дзякуй, Александр, што Дзякуй, Павел. На пазітыве. Так. Да пабачэння. Да пабачэння.